Усё для патрэб людзей. У Ганцавічах пасля рэканструкцыі адкрыўся гарадскі пляж «Паўднёвы». Перавагі новага месца адпачынку ацанілі і нашы карэспандэнты. Цяпер гарачыя летнія дні жыхары Ганцавічаў сустракаюць з задавальненнем. У гэтым годзе пляж «Паўднёвы» перадстаў перад адпачываючымі ў новым прывабным адноўленым выглядзе. Больш за 50 мільёнаў рублёў з раённага бюджэту было выдаткавана на добраўпарадкаванне і рэканструкцыю пляжа. Жоўты пясок, ценявыя навесы, асобная дзіцячая зона, пракат катамаранаў і лодак. Усё гэта вынік рэканструкцыі. Для аматараў актыўнага адпачынку ёсць 2 пляцоўкі для пляжнага валейбола і 1 для футбола. В этом году открыли новое летнее кафе, палуба. Я думаю, что это неплохо, потому что народ все-таки возле воды немного и покушать, и попить хочется, жарко тем более. Добавили, были площадка волейбольная, высыпали песком. Сделали новую стоянку для автомобилей с обратной стороны в этом году. Оградили ее, чтобы автомобили не ставили, где попало, а именно в порядке своим расположением автомобилей. Пляж пачынае запаўняцца з самай раніцы. Сюды з задавальненнем прыходзяць людзі ўсіх узростаў. Больш за ўсё бацькоў з дзецьмі. Стало лучше, намного лучше. Деткам более безопасно. Там было глубоко, когда раньше там было. Теперь по минимуму все устраивает. Чистота, порядок, площадки волейбольные, буфет какой-то там. Все аккуратно, ни мусора, ничего нет. В этом году улучшили, конечно, катамараны поставили. Почистили берега, были в заросли тут. Поставили буфет. Благоустроили чуть-чуть. Мне кажется, лучше в этом году, чем было раньше. Новы пляж ужо стаў любімым месцам адпачынку жыхароў райцэнтра. І гэта не дзіўна, бо тут створаны ўсе ўмовы для таго, каб адпачынак стаў зручным і бяспечным.